Прывітанне мае маленькія. Сёння мы працягнем слухаць казку Ханса Хрысціяна Андерсена «Снежная королева». Нагадаю, што Герда выправілася на пошукі свайго сябра Кая, якога выкрала снежная каралева. Герда ўжо прайшла скрозь шмат выпрабаванняў, і яна імчыцца насустрач новым прыгодам. Вось Герда ўехала ў цёмны лес, у якім жылі разбойнікі. Карэта гарэла як жар, яна асляпіла разбойнікам вочы, і яны проста не маглі яе прапусціць. «Золата! Золата!» – закрычалі яны, схапіўшы коней за аброці. Яны забілі маленькіх фарэйтараў фурмана слуг і выцягнулі з карэты Герду. «Бач, якая слаўненькая, тлустенькая, арэшкамі кармілі», – сказала старая разбойніца з доўгай шорсткай барадой і махнатымі навіслымі брывамі. «Тоўстенькая, як баранчык. А ну, якая яна на смак будзе?» І яна выцягнула востры зіхоткі нож. Які жах! Але раптам «Ай!» – ускрыкнула яна. Разбойніцу укусіла за вуха яе ўласная дачка, якая сядзела ў старой за спінай і была такая нястрымная і свавольная, што проста дзіва. «Ах ты, паганая дзяўчынка!» – закрычала маці, але забіць Герду не паспела. «Яна будзе гуляць са мной», – сказала маленькая разбойніца. «Яна аддасць мне сваю муфту, сваю прыгожую сукенку і будзе спаць са мной на маёй пасцелі». І дзяўчынка зноў так укусіла маці, што тая падскочыла і закруцілася на месцы. Разбойнікі зарагаталі. «Ха-ха! Бач, як скача перад сваёй дзяўчынай!» «Хачу ў карэту!» – закрычала маленькая разбойніца і дамаглася свайго. Яна была вельмі распэшчаная і упартая. Яны ўселіся з Гердай у карэту і памчалі па пнях і купінах у лясны гушчар. Маленькая разбойніца была ростам з Герду, але здаравейшая, шырэйшая ў плячах і больш смуглая. Вочы ў яе былі зусім чорныя, але нейкія сумныя. Яна абняла Герду і сказала: «Яны цябе не заб'юць, пакуль я не разлуюся на цябе. Ты, пэўна, прынцэса?» «Не», – адказала дзяўчынка. І расказала, што давялося ёй перажыць, і як яна любіць Кая. Маленькая разбойніца сур'ёзна паглядзела на яе, злёгку кіўнула і сказала: «Яны цябе не заб'юць, нават калі я разлуюся на цябе. Я лепш сама цябе заб'ю». І яна выцерла слёзы Гердзе, а потым схавала абедзве рукі ў яе прыгожую мяккую цёплую муфтачку. Вось карэта спынілася. Яны ўехалі ў двор разбойніцкага замка. Ён быў увесь у вялікіх расколінах, з іх выляталі крумкачы і вароны. Аднекуль выскачылі вялізныя бульдогі. Здавалася, кожнаму з іх хоць бы што праглынуць чалавека, але яны толькі высока падскоквалі і нават не брахалі. Гэта было забаронена. Пасярод вялікай залы з закуродленымі сценамі і каменнай падлогай палала вогнішча. Дым падымаўся да столі і сам павінен быў шукаць сабе выхаду. Над вогнішчам кіпеў у вялізным катле суп, а на ражнах смажыліся зайцы і трусы. «Ты будзеш спаць разам са мной, вось тут, каля майго маленькага звярынца», – сказала Гердзе маленькая разбойніца. Дзяўчынак накармілі, напаілі, і яны пайшлі ў свой куток, дзе была паслана салома, накрытая дыванамі. Вышэй сядзелі на жырдзінах больш за 100 галубоў. Усе яны, здавалася, спалі, але калі дзяўчынкі падышлі, злёгку зварушыліся. «Усе мае», – сказала маленькая разбойніца, схапіла аднаго голуба за ногі і так страханула яго, што той залопаў крыламі. «Ну, пацалуй яго!» – крыкнула яна і сунула голуба Гердзе проста ў твар. «А вось тут сядзяць лясныя шуканчыкі», – працягвала яна, паказваючы на 2 галубоў, якія сядзелі ў невялікім заглыбенні, у сцяне за драўлянымі кратамі. «Іх трэба трымаць пад замком, бо хутка знікнуць. А вось і мой мілы старыкан». І дзяўчынка тузанула за рогі прывязанага да сцяны паўночнага аленя з бліскучым медным ашыйнікам. «Яго таксама патрэбна трымаць на прывязі, інакш уцячэ. Кожны вечар я казычу яго пад шыяй сваім вострым нажом, і ён да смерці гэтага баіцца». Затым маленькая разбойніца выцягнула з расколіны ў сцяне доўгі нож і правяла ім па шыі аленя. Няшчасная жывёліна пачала брыкацца, а дзяўчынка зарагатала і пацягнула Герду да пасцелі.
Няўжо ты і спіш з ножом? Запыталася ў яе Герда. Заўсёды, адказала маленькая разбойніца. Мала што можа здарыцца. Ну, раскажы мне яшчэ раз пра Кая і пра тое, як ты адправілася падарожнічаць па белым свеце. Герда расказала. Лясныя галубы ў клетцы ціха буркавалі, іншыя галубы ўжо спалі. Маленькая разбойніца абвіла адной рукой шыю Герды, а другой у яе быў нож, і захрапла. Але Герда не магла заплюшчыць вачэй, не ведаючы, заб'юць яе ці пакінуць жывой. Раптам лясныя галубы прабуркавалі кур-кур. Мы бачылі Кая. Белая курыца нясла на спіне яго санкі, а ён сядзеў на санях і снежнай каралевы. Яны ляцелі над лесам, калі мы, птушаняты, яшчэ ляжалі ў гняздзе. Яна дыхнула на нас, і ўсе памерлі, акрамя нас дваіх. Кур-кур. «Што вы кажаце?» – ўсклікнула Герда. «Куды ж паляцела снежная каралева? Вы ведаеце?» «Напэўна, у Лапландыю. Там жа вечны снег і лёд. Запытайся ў паўночнага аленя, які прывязаны тут». «Так, там вечны снег і лёд. Дзіва, як добра», – сказаў паўночны алень. «Там скачаш сабе на волі па вялізных зіхатлівых раўнінах. Там стаіць летні шацёр снежнай каралевы, палац каля паўночнага полюса на выспе Шпіцберген». «О, Кай, мой милый Кай!» – уздыхнула Герда. «Ляжы ціха», – сказала маленькая разбойніца, «бо пырну цябе ножом». Раніцай Герда расказала ёй, што чула ад лясных галубоў. Маленькая разбойніца сур'ёзна паглядзела на Герду, кіўнула галавой і сказала: «Ну, няхай будзе так. А ты ведаеш, дзе Лапландыя?» – запыталася яна пасля ў паўночнага аленя. «Каму ж і ведаць, калі не мне», – адказаў алень, і вочы яго заззялі. «Там я нарадзіўся і вырас, там скакаў па снежных раўнінах». «Ну дык слухай», – сказала Гердзе маленькая разбойніца. «Бачыш, усе нашы пайшлі. Дома засталася адна маці. Трохі шчакаўшы, яна глыне са сваёй вялікай бутэлькі і задрэмля. Тады я штосьці зраблю для цябе». І вось старая глынула са сваёй бутэлькі і захрапла. А маленькая разбойніца падышла да паўночнага аленя і сказала: «Ну, яшчэ доўга можна было б здзекавацца з цябе. Занадта ж ты пацешны, калі цябе казычыш вострым ножом. Ну, ды няхай будзе так. Я адвяжу цябе і адпушчу на волю. Можаш бегчы ў сваю Лапландыю. Але за гэта ты павінен адвесці да палаца снежнай каралевы гэтую дзяўчынку. Там яе пабрацім. Ты ж, канешне, чуў, што яна расказвала. Яна гаварыла гучна, а ў цябе заўжды слых за семярых». Паўночны алень так і падскочыў ад радасці, а маленькая разбойніца пасадзіла на яго Герду, моцна прывязала для пэўнасці і нават падсунула пад яе мяккую падушку, каб ёй зручней было сядзець. «Ах, няхай будзе так», – сказала яна. «Вазьмі назад свае футравыя боцікі, холадна ж будзе, а муфту ўжо я пакіну сабе, вельмі ж яна прыгожая. Але мёрзнуць табе не дам. Вось вялікія рукавіцы маёй маці, яны дойдуць табе да самых локцяў. Засунь у іх рукі. Ну вось, цяпер рукі ў цябе, як у маёй маці пачварнай». Герда плакала ад радасці. «Цярпець не магу, калі хныкаюць», – сказала маленькая разбойніца. «Ты павінна радавацца. Вось табе яшчэ 2 боханы і кумпяк, каб не давялося галадаць». І тое, і другое было прывязана да аленя. Потым маленькая разбойніца адчыніла дзверы, заманіла сабак у дом, перарэзала сваім вострым ножом вяроўку, якой быў прывязаны алень, і сказала яму: «Ну, хутчэй, ды беражы мне дзяўчынку». Герда працягнула маленькай разбойніцы абедзве рукі ў вялікіх рукавіцах і развіталася з ёю. Паўночны алень пабег, што меў сілы, праз пні і купіны, па лесе, па балотах, па стэпах. Вылі ваўкі, каркалі вароны. У-у, пачулася раптам з неба, і яно быццам пачало чхаць агнём. «Вось маё роднае паўночнае ззянне», – сказаў алень. «Глядзі, як гарыць». І ён пабег далей, не спыняючыся ні ўдзень, ні ўночы. Хлеб быў з'едзены, вяндліна таксама, і нарэшце яны апынуліся у Лапландыі. Вось бачыце, мае даражэнькія, часам сяброў можна адшукаць нават сярод разбойнікаў,
А смяротная небяспека можа апынуцца магчымасцю стаць бліжэй да мэты. Герда рушыцца наперад, паўночнаму зянню, і Кай уже недзе зусім побач. Але ці атрымаецца ў дзяўчынкі раскалдаваць сябра? Аб гэтым даведаемся ў наступны раз. А зараз дабранач, мае маленькія.